У Беларусі вырастуць пенсіі і сацыяльныя выплаты. У Гомлі мужчына паляваў на дэманаў, а ў выніку пацярпеў бацюшка. Названыя прычыны смяротнага ДТЗ з маршруткай, гучны канфлікт у Яндекс.Таксі і асцярожна небяспечнае надвор'е. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму Белсат онлайн. Будьце пільныя на дарогах. Дзікія жывёліны выбягаюць на праезную частку далёка не заўсёды, толькі на трасах. Небяспечнае здарэнне адбылося у горадні. На вуліцы савецкіх памежнікаў казуля выбегла проста на праезную частку. Кіроўца не паспеў затармазіць і збіў жывёліну. Згодна з відэа відавочцаў, казуля першы час пасля ўдару была жывая, аднак відавочна параненая. Смяротнае ДТЗ на вуліцы Казінца ў Менску. Паводле папярэдняй інфармацыі, 61гадовы кіроўца аўтамабіля ГАЗ страціў прытомнасць і сутыкнуўся са спадарожным Volkswagen. Пасля ўдару яго машына вылецела з дарогі і ўрэзалася ў агароджу і светлафор. Кіроўца ГАЗ загінуў на месцы. У Гомлі мужчына напаў на праваслаўнага святара, бо прыняў яго за дэмана. Інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі аднаго з прыходаў. Як паведамляюць у гарадской пракуратуры, ўсё пачалося з таго, што невядомы пачаў гучна лаяцца на тэрыторыі прыходу. На заўвагу святара ён адрэагаваў агрэсіўна, схапіў таго за бараду і пачаў збіваць. Пацярпеў таксама і памочнік у гаспадарцы, які паспрабаваў умяшацца. Пасля нападнік уцёк, аднак неўзабаве яго затрымала міліцыя. Высветлілася, што мужчына мае псіхічны разлад. Раней ён ужо здзяйсняў небяспечныя ўчынкі, а менавіта падпаліў аўтамабіль жонкі, бо ўбачыў у салоне тых самых дэманаў. У дзень здарэння ён выкінуў з дому рэчы і з крыкамі, што дэманы паўсюль накіраваўся ў храм. Цяпер мужчына ў псіхіятрычнай лякарні, нягледзячы на дыягназ, яго будуць судзіць за асабліва злоснае хуліганства. З 1 траўня ў Беларусі падвышаюцца памеры бюджэту пражыткавага мінімуму. Паводле інфармацыі Мінпрацы, новыя значэнні будуць дзеяць да 31 ліпеня 2026 года. У сярэднім на душу насельніцтва бюджэт пражыткавага мінімуму складзе 509 рублёў 62 копейкі. Гэта на 2,5% больш, чымся раней. Для працаздольнага насельніцтва ён вызначаны ў памеры 554 рублёў 40 копеек, для пенсіянераў 366 рублёў 59 копеек. Для дзяцей да 3 гадоў бюджэт пражыткавага мінімуму складзе 314 рублёў 10 копеек, ад 3 да 6 гадоў 422 рублі 66 копеек, ад 6 да 18 гадоў 497 рублёў 59 копеек. Павышэнне бюджэту пражыткавага мінімуму ўплывае на памеры сацыяльных выплатаў, у тым ліку дапамог сем'ям з дзецьмі і ўзроставых даплатаў да пенсіяў. Напрыклад, людзі ў веку ад 75 да 79 гадоў будуць атрымоўваць даплату 95,5 рублёў, інваліды першай групы амаль 223 рублі. 80 гадоў і старэйшыя ад 191 рубля. Што праўда, павышэнне бюджэту пражыткавага мінімуму мае хутчэй сімвалічны характар. Рост на 2,5% наўрад ці істотна паўплывае на рэальны ўзровень жыцця беларусаў. Асабліва на фоне росту цэнаў на прадукты, якія з пачатку году падняліся ў сярэднім на 2%. Між тым, паводле Белстату, сярэдні заробак у сакавіку склаў 2975 рублёў 80 копеек. Самы ж высокі ён у Менску, больш за 4000 рублёў. У Менскай вобласці перавышае 3000 рублёў. Сярод рэгіёнаў найвышэйшыя паказнікі ў Гарадзенскай і Берасцейскай вобласцях, каля 2600 рублёў. Найменшыя ў Магілёўскай і Віцебскай, да 2470. Што да галінаў эканомікі, то ў лідарах сфера інфармацыі і сувязі. Там сярэдні заробак амаль дасягае 7000 рублёў. Потым ідуць фінансавы сектар, банкі, страхавыя, а за імі будаўніцтва. Нягледзячы на рост сярэдняй зарплаты, разрыў паміж Менскам і рэгіёнамі, а таксама паміж рознымі галінамі застаецца істотным. Паводле экспертаў, гэта сведчыць пра няроўнасць даходаў і вельмі моцную залежнасць заробкаў ад сектару эканомікі. Жыхары Беларусі ўсё часцей заўважаюць у жыроўках незразумелую пеню, якая не знікае месяцамі. Сумы невялікія, але з часам могуць вырасці ў дзясяткі і нават сотні рублёў. Як адзначае праект Petition Buy, прычынай часта становяцца тэхнічныя збоі або памылкі ў разліках. Аднак без зваротаў грамадзян гэтыя праблемы звычайна ніхто не выпраўляе. Эксперты раяць перш за ўсё збіраць усе дакументы, захоўваць жыроўкі, квітанцыі, банкаўскія выпіскі і рабіць фотаздымкі. Важна таксама самастойна праверыць разлік пені. Яна налічваецца як 0,3% ад сумы запазычанасці за кожны дзень пратэрмінавання.
Таксама трэба падаць пісьмовыя звароты ў ЖЭС або ЖЭУ з патрабаваннем падрабязнага разліку і пераразліку. Паводле закону адказ павінны даць на працягу 15 дзён. Калі ж адказу няма, бо ён фармальны, варта звяртацца ў вышэйшыя інстанцыі аж да Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Апошняя інстанцыя суд. Памылкі ў жыроўках, мяркуюць на Petitions BY, трымаюцца роўна столькі, колькі ім дазваляюць трымацца. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Алеся Наваборскага на belсад.eu. Кіроўца Яндекс.Таксі высадзіў пасажырку проста на трасе пасля змены спосабу аплаты. Прынамсі, паводле словаў дзяўчыны. Інцыдэнт адбыўся ўначы 23 красавіка. Каля 3 гадзіны ночы беларуска прыляцела з Масквы і выклікала аўто праз мабільны дадатак. Падчас паездкі пасажырка змяніла спосаб аплаты з наяўнага на безнаяўны. Пасля гэтага кіроўца, маўляў, спыніў машыну і запатрабаваў, каб яна выйшла. Дзяўчына сцвярджае, што апынулася за горадам. Халодную ноччу хутка дабрацца дадому не было, як яна змерзла. Выпадак выклікаў вялікі рэзананс і абурэнне ў сацыяльных сетках. Бог вам суддзя. У каментары да дзяўчыны прыйшлі прадстаўнікі Яндекс.Таксі. Яны заявілі, што адмаўляцца ад паездкі праз змену спосабу аплаты недапушчальна, а паводзіны кіроўцы парушаюць правілы сэрвісу. І дадалі, што ўнутраную праверку ўжо правялі, па яе выніках прынялі меры. На запыт міліцыянтаў гатовыя перадаць усю неабходную інфармацыю. Сам жа кіроўца сцвярджае, што яму вельмі былі патрэбныя наяўныя, што дзяўчына змяніла спосаб аплаты прыкладна за 4 кіламетры да пункту высадкі, а высадзіў ён яе, маўляў, ужо ў Менску на прыпынку. Каб захаваць кватэру, трэба прадаць яе. Будзьце пільныя, тэлефонныя махляры называюцца работнікамі міліцыі і сцвярджаюць, што вашае жытло ўжо нібыта двойчы выстаўленае на продаж зламыснікамі. Каб перадухіліць такую угоду, яны настойваюць, маўляў, трэба тэрмінова самастойна прадаць кватэру. Каб выглядаць пераканаўча, махляры нават выйшлі на відэасувязь з беларускай. Тут усё як трэба, яны ў форме і з падробленымі міліцэйскімі пасведчаннямі. Жанчына паверыла і звярнулася да рэкамендаванага махлярамі рыэлтара. Пасля продажу кватэры ад яе пачалі патрабаваць задэклараваць грошы, а для гэтага перавесці іх на нібыта бяспечныя рахункі. У выніку жанчына засталася і без жытла, і без сродкаў. Сябры, пры падазроных званках неадкладна спыняйце размову. Следчы камітэт завяршыў расследаванне аварыі з маршруткаю ў Гомельскай вобласці, у якой загінулі 6 чалавек і яшчэ 7 былі параненыя. Паводле версіі следства, прычынамі ДТЗ сталіся перавышэнне хуткасці, няўважлівасць кіроўцы і тэхнічныя няспраўнасці транспарту. Аварыя адбылася ўвечары 10 кастрычніка на трасе Бабруйск-Мазыр. 46-гадовы кіроўца маршруткі ехаў з Менску ў Мазыр і ўрэзаўся ў паўпрычэп трактара, што рухаўся наперадзе. У салоне маршруткі былі 14 пасажыраў і ніводны з іх не быў прышпілены. Паводле вынікаў экспертызы кіроўца мог своечасова заўважыць трактар, на ім працаваў аранжавы проблескавы маячок. Гэта пацвердзілі відавочцы. Да таго ж маршрутка ехала з хуткасцю большаю за дазволеную, прыкладна на 11 км за гадзіну. Кіроўца не кантраляваў сітуацыі на дарозе і не спрабаваў знізіць хуткасць, хаця мог бы гэта зрабіць. Адметна, што пасажыры прасілі яго ехаць павольней, але ён не рэагаваў. Таксама ў маршруткі былі няспраўныя тармазы і хадавая частка, а з такімі праблемамі ездзіць забаронена. Кіроўцу пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі, сваёй віны ён не прызнаў. Без ручнога кіравання эканомікаю ніяк. Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання Беларусі устанавіла гранічныя максімальныя цэны на агародніну і яблыкі для дзяржаўных патрэбаў. Адпаведную пастанову ўжо апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. У дакуменце рэгулююцца цэны пры пастаўках паводле дзяржзаказу для юрыдычных асобаў. Гэтак, без уліку захоўвання кілаграм бульбы будзе каштаваць да 66 копеек, буракоў 69, морквы 78, капусты 98, цыбулі ад 1 рубля 5 копеек. Яблыкі да 2 рублёў 73 копеек. З улікам дастаўкі цэны крыху вышэйшыя. Асобна вызначылі максімальныя адпускныя цэны для паставак нарыхтоўнікам ужо з улікам захоўвання. Напрыклад, бульба да 71 копейкі, морква да 90, яблыкі да 3 рублёў 20 копеек за кілаграм. Сіноптыкі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі на нядзелю з прычыны ўзмацнення ветру. Паводле прагнозу, на большай частцы краіны, уключна з Менскам, чакаюцца парывы паўночна-заходняга і заходняга ветру да 24 метраў на секунду.
Заўтра ж у суботу воблачнасць і паніжаны атмасферны ціск. Воблачнае надвор'е з праясненнямі. Месцамі пройдуць дажджы, а ўначы і раніцай магчымы нават мокры снег. Месцамі парывісты вецер. Пры гэтым у многіх раёнах Віцебскай вобласці прагназуюцца замаразкі да -3 градусаў. У нядзелю, акрамя парывістага ветру, таксама варта чакаць мокрага снегу і начных замаразкаў да -2 градусаў. На гэтым развітваюся, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал, чытайце сайт Белсату, акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай і карыснай аналітыкі. Да пабачэння.